Выпускны гэта сімвал пераходу. Акадэмічнае барміцтва свайго роду. Сёння былыя дзеці становяцца мужчынамі і жанчынамі і рознымі іншымі асабістасцямі. Отстой. Але галоўнае тое, што сёння вы становіцеся дарослымі. Але што небяспечна, што калі ты заблукаеш або параніць, уся адказнасць на мне. І толькі на мне. Ты такі смелы. Вось бляха. Дзе тебе халера носіць? Цырымонія пачалася 15 хвілін таму. Ты абяцаў, што надзенеш касцюм і прыйдзеш. Не дай Божа, ты дома у пакоі сваю маці гуляешся ў цаскі, я клянуся. Яшчэ аднаго шанса ў цябе не будзе. Ты казаў, што гатовы быць дарослым. Але калі ты дагэтуль выбіраеш паміж мной і пластыкавымі цацкамі, то ўсё скончана. І ў гэты раз я сур'ёзна. Каб тебе, бляха! Посылочка. Гэта што, мой Гоку? Я думаю, ён будзе ў панядзелак. Чакай! Боже мой. Не-не-не, чакай. Так, выпускны. Я паабяцаў. Хутка гляну і пайду. А ты, бляха, хто? Что за... Это что за хрень? Что за хрень? О, боже мой. О, не-не-не-не-не, мужик, я сплю. Давай, прачынайся, кажу. Блять, гэта што яшчэ за гамон такі? Што ў мяне з вачыма? Блять, я здох. Памажыце! А гэта яшчэ што? Ось же холера. Боже ты мой. Давай. Так. Сраные лялечные руки. Бляха. Бляха. Не-не-не-не-не. Что это за холера такая? Кто-нибудь, поможите! Я справлюсь. Не затягивай. Мы расстаемся. Ты не мусишь его постоянно ратовать. Вось и все. Ох, это ты, Люба, дякуй Богу. Я ледь не почал паниковать. Боже, что с тобой? Откажи! Да это я у сраной ляльцы! Детка, это я тут, живы! Прошу, да поможи! Мне дослали не тую посылку, и теперь моя душа у этой ляльцы. Да
Ти годя, бляха, вопіть! Треба нешта придумать. Твой твар. Не глядзі на яго. Слухай, не хочу перабольшваць, але здаецца, маё цело памірае. Дапамажы выбрацца з гэтай лялькі. Ты мусіш мяне выратаваць. Любая. Так, добра. Давай, хапай. Ага. Цягні. Яшчэ. Мацней цягні. Закрасла. Боже, фу, што за гідоцце? Цягні. Яшчэ. Здаецца, ідэя такая сабе. За галаву цягні. Да яна да скуры прыляпілася. Просто цягні за галаву мацней, давай. Не спрацуе. Добра, новы план. Бяры нож. Бяры, блядскі нож. Хутчэй, не тармазі. Добра. Ды не, нормальны нож. Для мяса такі. Не, для хлеба. Добра. Рэж руку. Чаго? Няма выбару, паглядзі на мой твар. Я ж паміраю. Гадства сранае. Добра. Чекай. Не могу глядзець. Давай, детка, лупі. Ты справішся. Як кавалак хлеба, як багет нарэзаць. Рэж багет. Малайчына, детка. Працягвай, ты дасі рады, я веру. Просто зрабі гэта, бэйба. Давай, детка. Давай, вось так. Ты справішся, як жа інакш. Ты малайчына. Детка? Что такое? Вяртай усё ўзад, нясі іголку да нітку. О, боже мой, добра, бляха. Ос, да як такое ўвогуле можа быць? Я не ведаю, некі мужик прынёс коробку, напэўна, памыліўся адрасам. Я гэта не заказваў. Потым я надзеў ляльку на руку. І навошта ты яе надзяваў? Ну я ж не ведаў, што яна мяне ў сябе усмокча. Выглядае як звычайная лялька. На ёй пентаграмы і кроў. Добрая мысля прыходзіць пасля. І як доўга ты ўжо тут ляжыш? Не ведаю. Хвілін 10. 10 хвілін? То бок не праз гэта ты прапусціў выпускны? Ты што, халера, здзекуешся? Я ж думала, ты тут цэлы дзень валяешся. Таму ты і не прыйшоў. Але замест гэтага ты вырашыў пагуляцца з бляцкай лялькай, якую ты, халера, нават не заказваў. І гэта пасля ўсіх нашых размоў. Да ты што, блядь, сур'ёзна? Я ведаю, як гэта гучыць. Мы расстаемся. Прямо зараз? Не кажы, што ты не бачыў нашай праблемы. Але ж я паміраю. Моя душа ўнутры лялькі. Да ў цябе заўсёды нейкія праблемы. У гэты раз усё інакш. Не інакш, Ос. Цябе для мяне ніколі няма. Але калі ты трапляеш у нейкае гаўно, ратаваць цябе мушу заўсёды я. На тым тыдні няправільныя падаткі, а потым здарыліся тыя вадзяныя горкі. А цяпер вось гэта? Не ведаю, што гэта, можа, кара боска. Слухай, я больш так не магу. Я не твоя бляха маці. Мне трэба адэкватны партнёр, які будзе расці разам са мной. Я думала, ты гатовы да гэтага, але здаецца, што не. Так што даставай сваю бляцкую душу з гэтай бляцкай лялькі сам, бо мне гэта ўсё астапісціла. Але я кахаю цябе. Не, Ос. Я табе трэба. У гэтым і праблема. Хуткую выключу. Слухаю. Вітаю, мой былы закрас у ляльцы і, здаецца, ён памірае. У яго рука закрасла ці штось яшчэ? Не, яго душа, яго чакры, не ведаю, слухаць, яго сэрца не б'ецца. Яна мае рацыю. Гэта кара боска, і ты гэтага заслужыў. Ты паставіў ляльку вышэй за сваю каханую. Ты сраны ідыёт! Сраныя лялечныя рукі! Усё, што ты мусіў зрабіць, это просто быць бляха дарослым. А ты, каб пазбегнуць адказнасці, вырашыў засунуць руку ў нейкую ляльку. Лепей бы ты яе сабе ў сраку засунуў. Не, я не ведаю, навошта ён яе нацяпаў.
Что ты уже задумал? Мушу снять штаны. Снять штаны? Не, пробачьте, гэта не вам. Что? Куба, пробач. Бойфренд з мяне ніякі. Не шанаваў таго, што маю. Ты заслугоўваеш таго, хто будзе з табой не толькі на выпускным, а кожны дзень. Гэта не твоя праблема, а моя. Што ты збіраешся рабіць? Тое, што мусіў зрабіць яшчэ 10 хвілін таму. Стаць мужчынам. Божухна, ты сур'ёзна? Яшчэ як? Я кахаю цябе! Не магу глядзець. Пераклад і агучка Вожа. Шчыра дзякую Міхасю за ідэю. Oxygen, cooking, cleaning, trying to find a meaning. Paying tax back, wax, glass of wine to relax. Grey hair, grow a pair, take the kids to daycare. Flosses, baking, don't forget to mail. The bosses on the phone again for all the time you're taking. Buy a house, mortgage, scrambling for the kids. Old age wrinkles, reminiscing high school. Growing older, yes, I'm getting older, yes, I'm growing older, yes, I'm growing older, and it's time to grow up. Не пакідай мяне! Боже мой, як гэта ўвогуле магчыма?